Сярод старадаўніх вуліц польскай світніцы узвышаецца незвычайны храм, які стаў сімвалам не толькі веры, але і прымірэння. Гэта царква міру, найбуйнейшы драўляны барочны храм Еўропы і адзін з самых каштоўных помнікаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Гісторыя храма пачынаецца пасля 30гадовай вайны, якая спусташала Еўропу. У 1648 годзе быў падпісаны Вестфальскі мір, але для лютэран Сілезіі свабода веравызнання заставалася вельмі абмежаванай. І толькі дзякуючы настойлівым дыпламатычным намаганням Швецыі, якая выступіла гарантам правоў пратэстантаў, імператар Фердынанд III дазволіў пабудаваць 3 царквы міру. Менавіта таму гісторыя гэтага храма неперарыўна звязана са Швецыяй. Без яе падтрымкі ён мог ніколі не з'явіцца. Аднак дазвол суправаджаўся жорсткімі абмежаваннямі. Цэрквы нельга было будаваць у межах гарадоў, будаваць з каменю або цэглы і ўсталёўваць вежы. Але майстры здолелі пераўтварыць гэта абмежаванне ў сапраўдны архітэктурны цуд. І ў Свідніцы вырас велічны храм з драўлянага каркаса, запоўненага глінай і саломай. Ён мае форму грэчаскага крыжа і можа змясціць каля 7,5 тысяч чалавек. Неверагодная колькасць для драўлянага будынку 17 стагоддзя. Звонку царква міру выглядае вельмі стрымана, амаль сціпла, але варта пераступіць ганак і адкрываецца зусім іншы свет барочнага інтэр'еру. Шмат'ярусныя галерэі упрыгожанымі блескімі сцэнамі, алегарычнымі выявамі і гербамі гараджан і рамесных цэхаў. Асаблівую увагу прыцягваюць прыватныя ложы ўплывовых сем'яў. У 2001 годзе царква ў Свідніцы была ўключана ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА як унікальнае сведчанне рэлігійнай талерантнасці, інжынернага майстэрства і культурнай спадчыны Еўропы. Царква міру – гэта гісторыя пра тое, як нават у часы варожасці можна ствараць сімвал надзеі, свабоды і прымірэння, які прыцягвае ўражваць людзей з усяго свету. Ну што, спадабаўся гэты ролик? Не забывайце падпісвацца на канал і ставіць падабайку. І да новых сустрэч!